Вітаю вас, дорогие сябры! Сегодня наша гаворка з вами пойдзе пра святы. Незвычайнае свята святкуюць сёння на Беларусі. Свята гэтае завецца Вознесение ці Ушэсце. Прайшлі мінулае стагоддзе, было вельмі багатае на ўражанні, на падзеі гістарычныя. І адна з трагічных падзей гэта была барацьба савецкай улады з рэлігіяй і рэлігійнымі святамі. І адна з такіх страт гэта тое, што савецкая ўлада рэгламентавала святы і магчымасць не давала людзям святкаваць гэтыя святы. І вялікія святы лічыліся днямі ваяўнічага бязбожніцтва. У гэтыя часы праводзіліся розныя суботнікі, давалі камсамольцам розныя даручэнні, каб яны неяк вылавлівалі людзей ля цэркваў, дзе яны яшчэ захаваліся. І, канешне, гэта наклала свой адбітак на жыццё і на культуру Беларусі пэўную, асабліва на культуру асобных людзей, якія давяралі ўладзе, якія пераасэнсоўвалі свае стасункі з Богам і ўладаю. Але гэты час прайшоў. І сёння перад намі адчыненыя храмы, сёння мы можам слухаць пропаведзі святароў, якія дапамагаюць вярнуць тое, што было страчана. І любоў да святаў рэлігійных немагчыма выкараніць сэрца і душы беларускага народа. І аб гэтым сведчыць яшчэ і тое, што падчас Другой сусветнай вайны, Вялікай айчыннай вайны, на нашых тэрыторыях шмат было адчынена храмаў. Адчынялі пры магчымасці іх усюды, у хатах, маліліся Господу у полі. Я памятаю добра, як у нас ва ўсходняй Беларусі не было у мястэчку царквы, але там быў такі своеасаблівы пень. Стары, які застаўся ад спілаванага дрэва, і вось старыя людзі вельмі часта прыходзілі на гэты пень, засцілалі яго брусам, асабліва на Вялікдзень, ставілі туды фарбаваныя яйкі на гэты своеасаблівы стол і лічылі, што Гасподзь з нябёсаў асвяшчае гэтую ежу і гэтыя яйкі, і такім чынам адчувалася свята у людзей. Але вось сённяшняе свята Ушэсце святкуецца на 40-й дзень пасля Вялікадня. Як жа на беларускіх землях ставіліся да гэтага свята? Яшчэ моя вясковая бабуля казала мне, нам, дзеткам, распавядала, што вось гэтыя 40 дзён да Ушэсця Ісус Христос разам са сваімі апосталамі ходзіць за людзьмі, сустракае людзей на ўсіх дарогах. Таму вельмі важна, каб гэтыя дарожкі вясковыя былі ўвесь час чыстыя, падмеценыя, каб нічога не кідалі на дарогах, каб прыбіралі галлё, каб быў усюды на вуліцы і на дарогах асабліва парадак. І ось у гэты час Христос разам са сваімі апосталамі карае зло, ходзіць усюды. І людзі ведалі, што ў гэтыя часы немагчыма зрабіць які-небудзь дрэнны ўчынак, прычыніць чалавеку боль, прымусіць яго, ведаеце, хвалявацца, трывожыцца аб нечым. На жаль, мы гэтыя традыцыі забываемся. На Ушэсце абавязкова пякліся бліны тонкія. Лічылася, што гэта такія абмотачкі, і пяклі іх быццам бы для ног Хрыста, каб яму было лёгка ступаць па дарогах, лёгка бараніць. Заўсёды Бог бяжыць, спяшаецца на дапамогу чалавеку, і каб хада яго была лягчэйшай, то вось гэтыя тонкія блінчыкі былі своеасаблівай, наліснікамі іх называлі, дапамогай Хрысту у гэтай яго вялікай такой справе выратавання чалавека. Далей абавязкова смажылі яешню ў гэты час.
Вось. І абяцалі за сямейнымі сталамі, святкуючы свята, старажылы ў сям'і. Гэта звычайна былі пажылыя мужчыны. Распавядалі заўсёды пра тое, што мы ўжо ў гэты дзень даём канчатковую вернасць Хрысту на тое, што будзем верныя Яго запаветам, тварыць міласэрнасць, дабро, жыць у любові і павазе адзін да аднаго. У гэты дзень пяклі яшчэ своеасаблівыя лесвічкі з цеста. Затым гэтыя лесвічкі, у шэсце само, у шэсце уздым на неба, духоўны уздым гэтыя лесвічкі сведчылі, няслі ў поле, маліліся на 4 бакі свету, і гэта 4 бакі сімвал 4 Евангелляў. І чалавек даваў абяцанні падчас гэтай малітвы захоўваць вернасць Хрысту, вернасць Яго павучэнням, імкненням, жаданню выратаваць чалавека. Пасля прыходзілі гэтыя лесвічкі, з'ядалі. Дарагія сябры, я ўсіх вас віншую з гэтым святам. Я жадаю, каб мы сёння канчаткова пераканаліся ў тым, як мага больш людзей, што трэба жыць у любові адзін да аднаго, у гармоніі з Богам, з прыродай і, канешне ж, з бліжнімі са сваімі. Я жадаю ўсім вялікай любві, моцнага здароўя і захавання сваіх традыцый, сваіх звычак. Размаўляйце з дзецьмі, са сваімі ўнукамі, тлумачце і не перарывайце вось гэты трансляцыйны ланцужок нашай беларускай культуры. І падзяліцеся са мной, калі ласка, як у вашых сем'ях ставяцца да гэтага свята. Я буду вам вельмі удзячная за водзывы.